Слімачок, здогадайся, кого ми показуємо. Можа, гэта слімачок? Не. Можа, гэта вожык? Вожык! Першая літара В. Вітаю, сябры! Прывітанне! Вітанки. Вітанки. Сёння з намі Саша. Віка. І слімачок. і я Юля. І разам ми будемо вивчати літери білоруського алфавіта. Угу. Дівчата, яку літеру вивчаємо сьогодні? В. Як у вожику. Так, як у слові вожик. Сьогодні ми будемо вчитися писати літеру В. І для гэтага нам спатрэбіцца Я ведаю. Поднос. паднос, Манка. манка І нешта яшчэ. і пальчики. Пальчики. Слухайте мелодию и повторяйте за мной рух. И раз, и раз, и раз. Поспробуешь, коли ласка? И раз, и раз, и раз. Цудоўна, вельмі прыгожа. Малайчынка. А цяпер маленькую літару В. І раз, і раз. Паспрабуеш, калі ласка, Віка? І раз, і раз. Цудоўна. Угу. Вельмі. А цяпер, калі мы ведаем рух, як пісаць літару В, самы час перайсці да пісьма. Але перш-наперш мы зробім руханку для пальчикаў. Руханку. Паўтарайце за мной. Уявіце вожыкаў. Яны ідуць па лесе. Угу. Як шмат вожыкаў. І ідуць. А цяпер вожыкі спалохаліся. Ой. Поглядзелі навокал. О. Зноў спалохаліся. Ой. Поглядзелі навокал. Пашлі далей. А цяпер вожыкі паскакалі. А цяпер пастаўце вожыкаў. І на вожыкаў падае лісце. Лісце. А цяпер пажамкалі. Цудоўна! А цяпер мы будзем пісаць. І ў гэтым нам дапаможа Хто? хто? Слімачок! Так, бо мы будзем пачынаць пісаць вялікую літару В там, дзе ў слімачка вочкі. Угу. Вось тут. Слухайце мелодыю і паўтарайце за мной. І раз, і раз, і раз. І вось такая літарка. Паспрабуйце яшчэ адну. І раз, і раз. Складаная літарка. І раз. Вельмі складаная. Але вы паспрабуйце, а потым абавязкова выберыце самую прыгожую літарку. Мне падабаецца вось гэтая. Тады стаў падабаечку. Вось так, падабайку. Калі ласка, дзяўчаты, паспрабуйце і вы. Вялікую літару В. Калі ласка. Я б так не змог, Юля. А Саша змогла. Абвядзі, цяпер выберы самую прыгожую літарку. Слімачок, прыгажусь тут. Цяпер пяройдзем да маленькай літары В. Мы яе таксама пачынаем пісаць там, дзе ў слімачка галава. Паглядзіце уважліва. І раз, і раз. Вось так. Паспрабуем яшчэ раз. І раз, і раз. Выберыце самую прыгожую літарку. Абавязкова ўшануйце яе. Цяпер, калі ласачка, паспрабуйце цяпер гэтую літарку. Супер!
файна, так. Выберы самую прыгожую. Так, гэта яна. Дзякуй, вялікія дзяўчаты. І дзякуй вам, сябры, што былі з намі. Сёння мы навучыліся пісаць літару В і кажам вам да наступнай сустрэчы. Да пабачэння! Пакулькі, сябры! Папульки.